Як аказалася, у так званых бізнесменаў скончыліся тэрміны дзеяння візы, і у сяброў турыстаў з Афганістана іх наогул няма. З якой мэтай яны прыехалі ў Мінск, а потым у Брэст, пакуль дакладна невядома. Пазлы наконт гэтага чамусьці не супадаюць, у кожнага з іх свая версія. Так, афганцы утверждали о том, что посещают Брест с целью поиска и посещения достопримечательностей. Нигерийцы же, как выяснилось, изначально получали визы в качестве предпринимателей. Они связались через интернет с производителями дверей из Минской области и обещали наладить поставки ценных пород древесины. Однако пограничникам они представились уже как продавцы мобильных телефонов. По их словам, они прибыли в нашу страну для того, чтобы закупить здесь крупную партию. Тем не менее, денег на крупную партию и даже на среднюю у них при себе не хватало. Маладых людзей чакае дэпартацыя з забароны на ўезд у Беларусь тэрмінам да 5 гадоў. Усяго ж за гэты год у Брэсцкай вобласці выяўлена 177 парушальнікаў закону аб дзяржаўнай мяжы. 90 з іх праігнаравалі менавіта правілы знаходжання ўкраіны. Дарэчы, што да пункту пропуска Варшаўскі мост, то зараз тут зусім не шматлюдна. Калі да абмежаванняў, якія былі ўведзены ў сувязі з коронавірусам, яго прапускная здольнасць складала 15 тысяч фізічных асоб і 2,5 тысячы транспартных сродкаў, то зараз значна менш. Всего за период с 15 марта по настоящее время, то есть по 15 часов 30 минут 26 марта, к нам проследовало на въезд в Республику Беларусь 3770 граждан Республики Беларусь, и за этот же период выехало в Польшу 669 человек. Як правіла, перш за ўсё выязджае тых, хто мае дазвол на працу ў Рэспубліцы Польшча. Таксама ўсе грамадзяне, якія будуць уязджаць да нас коронанебяспечных краін, адправяцца на каранцін тэрмінам на 2 тыдні. Ганна Бойкевич, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».